У рэгіёне ўжо дзейнічае звыш 45 такіх груп. Асаблівасць у колькасці дзяцей. У адной групе да 10 чалавек. Яркія цацкі і дапаможныя матэрыялы. Ёсць усё для развіцця і сацыялізацыі маленькіх беларусаў. Але самае важнае — створаны ўсе ўмовы для бяспекі дзяцей. Талантливые мамы, креативные папы приводят очень хороших деток, любознательные малыши. Мы помогаем им просто социализацией, как кушать, как набирать водичку, как держать кружечку. Если уже дети развиты к этому периоду, это значит, идет у нас учебная, образовательная деятельность. Пашырэнне дашкольных груп у дзіцячых садах будзе паэтапным і прадуманым. Зараз на тэрыторыі Гомельшчыны вывучаецца рэальная патрэбнасць з улікам рэгіянальнай спецыфікі. Работа с такими малышами не в новинку для нас. В настоящее время детские сады уже посещают около 1000 детей до 2 лет, для которых созданы соответствующие условия. Это и развивающая предметно-пространственная среда в группах, и кадровый потенциал для работы с такими детьми. В этой связи постоянно ведется работа по совершенствованию материально-технической базы учреждений, оказанию методического сопровождения педагогам, уже работающим или еще планирующим работу с детьми второго раннего возраста. Мы постоянно анализируем потребность родителей, видим их заинтересованность, и в следующем учебном году сеть таких групп будет расширена. Даступнасць дашкольнай адукацыі застаецца прыярытэтам дзяржаўнай палітыкі. Паслугамі ахоплена больш як 90% юных беларусаў ад года да 6. Стварэнне і развіццё груп для дзяцей да 2 гадоў — важная інвестыцыя ў будучыню, а таксама падтрымку занятасці жанчын і якасную адукацыю.